16 гадзіна ў Беларусі на Белсаце навіны дня. Мяне завуць Александр Пуціла. Вітаю і запрашаю. Лукашенко знайшоў шпіёнаў на прадпрыемствах, якія паведамляюць захаду, як Беларусь абыходзіць санкцыі. Пра гэта ён заявіў падчас сустрэчы з міністрам прамысловасці Пятром Пархомчыкам і віцэ-прэм'ерам Юрыем Назаравым. Лукашенко запатрабаваў не дапусціць падзення прамысловасці і заявіў, што некалькі шпіёнаў, якія інфармуюць захад, ужо выяўленыя. Шпионят фактически и сдают информацию туда. Нескольких мы выявили, сядут и надолго, это я прямо говорю, но тем не менее мы их должны видеть. Тым часам улады працягваюць затрымліваць працоўных, якія заявілі пра ўдзел у страйку. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» затрыманы як мінімум 15 чалавек з горадні Азоту, БМЗ і беларускай чыгункі. 5 чалавек трымаюць у СІЗА КДБ. Пакуль невядома, у чым абвінавачваюць затрыманых. Міліцыя загадзя была гатовая збіваць пратэстоўцаў. Кіберпартызаны выклалі чарговы запіс размовы сілавікоў. Яна адбылася напярэдадні леташніх выбараў 6 жніўня 2020-го. Як сцвярджаецца, у размове бралі ўдзел намеснік начальніка ГУС Менскага гарвыканкаму Ігор Падвойскі і першы намеснік начальніка УУС Менскага аблвыканкаму Віталь Казлоў. Яны дамаўляюцца, як паводзіць сябе ў дзень выбараў у раёне Стэлы на праспекце Пераможцаў у Менску. Нацеливают там смежники, там говорят, дайте, пускай там 5 тысяч каких соберется. Я говорю, то есть 200 человек собралось, и все, и погнали. И будем хуить. И буду хуить с избирательных участков. Адзін з суразмоўцаў у запісе адзначыў, што часова аддае плошчы ў горадзе пад кантроль вайскоўцаў, сам жа з падначаленымі зоймецца выбарчымі участкамі, а пасля галасавання пераключыцца на Стэлу. Менавіта каля Стэлы праходзілі самыя маштабныя акцыі пратэсту пасля леташніх выбараў прэзідэнта. За дапамогу нелегальным мігрантам у Польшчы затрыманы беларус. Усяго ж за апошнія сотні затрымалі 4 памагатых. У той жа час польская памежная служба заявіла, што ўжо доўгі час бачыць на беларускім баку людзей у форме, не падобнай да формы памежнікаў Беларусі. Прэс-сакратар міністра каардынатара спецыяльных службаў Польшчы Станіслаў Жарын напісаў у твітары, што ідэнтыфікаваў салдатаў. Пацвярджаю, у памежнай зоне з Польшай сярод іншых ідэнтыфікаваныя салдаты паветрана-дэсантных падраздзяленняў, службы для выканання спецыяльных задачаў ДПКРБ або АМАПу. Некаторыя салдаты ўзброеныя між іншага снайперскімі вінтоўкамі. За апошнія сотні польскія памежнікі спынілі на мяжы і развярнулі назад у Беларусь 233 мігрантаў, затрымалі 8 нелегалаў. Гэта грамадзяне Конга, Ірану і Сірыі. Літоўскія памежнікі не пусцілі ў краіну 24 мігранты, а латвійскія 20. Салігорскае незалежнае выданне «Лідер Прэс» вымушана пакідае медыйнае поле Беларусі. З 1 кастрычніка выданне, якое 28 гадоў асвятляла падзеі ў горадзе шахцёраў, спыняе сваю дзейнасць праз ціск на рэдакцыю і праз немагчымасць бяспечна працягваць працу. У папяровай версіі выданне не публікуецца з сакавіка, а ў чэрвені дома ў галоўнай рэдактаркі Галіны Уфінцавай прайшоў ператрус. Так адбываецца, што кожны матэрыял, які праўдзіва асвятляе падзею ў рэгіёне ці краіне, можа быць абвешчаны экстрэмісцкім, з усімі наступствамі. У гэткай сітуацыі мы не можам рызыкаваць супрацоўнікамі. Паводле інфармацыі беларускай асацыяцыі журналістаў, агулам каля 10 беларускіх выданняў вымушана спынілі выхад у папяровым выглядзе. Сярод іх «Народная воля», «Белгазета» і «Свабодныя новасці плюс». Чым больш будзе невакцынаваных людзей, тым хутчэй будзе цыркуляваць вірус, тым больш з'явіцца мутацыяў і тым цяжэй будуць эканамічныя і сацыяльныя наступствы, заявіў сакратар ААН Антоніу Гутэрыш. Ён заклікаў да ўсеагульнай вакцынацыі, падкрэсліў, што ад каронавірусу ў свеце памерла 4,5 мільёна чалавек. Сярод тых, хто з ковідам трапляе ў шпіталі, вакцынаваных усяго 3%, заявіў старшыня гарадзенскага аблвыканкаму, былы міністр аховы здароўя Уладзімір Каранік, адказваючы на пытанні пра каранавірус і вакцынацыю на абласным тэлебачанні. Сярод тых, хто праходзіць стацыянарнае лячэнне ковід-інфекцыі, гэта сярэдняя цяжкая і цяжкая формы захворвання, вакцынаваных 3,3%. 97% гэта невакцынаваныя. Сярод тых, хто ў аддзяленнях інтэнсіўнай тэрапіі, вакцынаваных 3%. Сярод тых, хто на ШВЛ, вакцынаваных няма ніводнага. Паводле вынікаў даследавання Інстытуту сацыялогіі Акадэміі навук, каля 43% беларусаў адмоўна ставіцца да вакцынацыі. Столькі ж станоўча. Даследаванне праводзілася ў красавіку. Бліжэйшы замер плануецца ў кастрычніку-лістападзе. Гэта былі навіны Беларусі, а 17-й дададзім замежную інфармацыю. Да сустрэчы.